Гей, на сувязі з Джексон Геймери, гэта тое відэа, дзе мы зноў з сябрам загулялі ў Worms. Але шо, першы матч за доўгі час? То так. Як ты думаеш, хто пераможа? Напевно, ти. Ну, я даўным-даўно не гуляў і... ты першы. Я даўным-даўно не гуляў і гэта ў нас рэжым толькі з тэхнікай. Таму... А зброї в нас немає, так? Нема зусім. О, ты ўжо... ты сам потрапіў у сваю ж... О! Пачакай. Не, кулямёт гэта не тое, што трэба мне зараз. Не. Пачакай. Не. Я чуть свайго не зачепіў. Трошки зачепив. Так, в нас нічого немає. Калі не памыляюся, у нас ёсць ранец і іншая зброя, якая дапаможа рухацца. То щось нічого такого нема. Тільки мотузка. Так, а вось у мяне тут зброі дастаткова. Бачыш, сколькі? Ніфіга ты там п'ёш як. Так, Ой. Утапіў я твайго. Усе табе чакаюць, Хайкс. Калі ты вернешся? Коли час буде. Так, а я можу тільки... Калі гэта відэа заляціць, то я табе кажу, будут пытанні, калі вернется Хайкс. А я такой, ну, я не ведаю. Як рак нагоріс, висне. Я сам не ведаю. Так, у мяне ёсць тут спорткар. Що він, до речі, робить? Нічого. Круто. Мне трындец. Круто. Ну, дякую. Я казаў. Дякую за підтримку. Пакуль я сам сабе толькі б'ю. Сам сабе. То ходить, Да твой рух. Що робот робить? Ну, ён кулакамі б'ёць. Бам. Чакай, зараз дамаг пройдёць і будзе тебе ўсё. Міг вдарити. Я не памятаю, я даўно не гуляў, таму сам не ведаю, не памятаю зусім. Віш, як трэба карыстацца з саюзнікамі. Ну табе ўсё роўна. Так, хто там в мене ходить? Ведаеш, у нас мапа такая сабе. Была б яна больш плоская, было б лепш. На прабел ты можаш прыгаць на тэхнікі, калі што. О! Як ты? Як ты так припаркаваўся-то? Ой. Круто. А куды падае другі снаряд? Ну я свайго не зачапіў. Таму і фіг з ним. Ну? Тут нічого такого нема. Дык ты не рухаешся зусім? Можу тільки ось так спробувати. Ну, галоўнае, што ты спрабаваў.
Треба було вище цілитись. Ну, добре. Ну, ти мог і ніжей. Трохи. Зовсім трохи ніжей. І все було б добре. Вітаю. Ага. Я зрозумів. Я сподіваюся, я. Куди я? Ну, окей, добре. Гэта не так дрэнна, як я жадаў. Як я чакаў. У мене є план. Диви прикол. Один удар сюди. Так тривай, диви. А другий сюди. Не можу. Толькі один, толькі один. Тільки один. Так, што я не. У нас зусім няма зброі. Так, толькі Мгм. канат. Я ўжо не памятаю, як я рабіў. Таму. А што я табе зраблю? Што я табе зраблю? Ну, я магу канатам табе напужаць. Трохі. Ну, окей. Так, а що я можу зробити? Я можу зробити наступне. Диви. Зараз. Ні. Заліпання клавіш. Нічого я не можу. Вельмі цікавы рух. Мне сподобалося. Погано, що немає цього. Як його називають? Джетпака. Ой, Ну, погано. Гэта я зрабіў вельмі дрэнную мапу, таму. Я не магу патрапіць да іншага боку. Таму усюды. Пушчай. Вось. Гэта было ўсё не. Яшчэ выбух. Так твій теж зараз. Не, мой яшчэ жывы. Ну, ще трохи. Вось тут зусім нічога не зробіш. Ну, я роблю не так в цьому житті. Усё. Ну, тут просто техніки взагалі немає, що ми можемо подивитись. Ну так, Ну, але я магу, у мяне ёсць. Пачакай. Та пачакай ты. Трохі хутчэй. Я табе. Що це було? Я спрабаваў. Ні. Заліпання клавіш. Так выключы яго, я ўжо даўно яго выключыў. Це прикольна позиція, диви. Ой, у мене аж заглючило. Так, у меня так само. Ну, я жывы. Це добре. Ты усіх маіх чарвей тут оставіў. Чаму? Так. Ну, що мені вигідно зберегти життя своїм. А я бачу, ось добре. да табе потрапіць хачу. Ай. Свому більше. Ну, я табе кажу, гэта была дапамога лепшая, чым моя. Я вельмі дзякую табе за гэты падарунак, але я памру Що зараз. це за гра інвалідів? Ну, сколькі мы не гулялі у Worms, таму гэта так і выглядае. Є. Що це таке? Гэта настолькі дрэнна,
што нават добра. Та я move it. Спадзяюся, я... О, вось гэта было... Пашанцавала, так пашанцавала, як лічыць. Так, а що це? Гэта потоп пачынаецца. А, він є? Так, у нас ёсць некалькі... не трохі часу. Так, і яшчэ па свайму. Не? Не знаю, мені вже на того все одно було. Так помер, ні? Ну, що там? О, помер. А мій живий. Диви. Ну, малайчына, што я магу казаць. Так, цяпер мне трэба зрабіць кашу. З усяго гэтага мне трэба зрабіць кашу. А нащо? Ну як, каб перамагчы. Для чаго яшчэ? Ну зараз, пачакай трохі. Ага. Та що я можу? Нічого я не можу. Глядзець толькі у вочы сваёй смерці. Так, я зусім забыў, што я магу зрабіць вось так. І що там? Ой. Мне зусім трохі засталося жыць. Ну вось, бачыш, ты упершыню пераможаш. Ну, не знаю з приводу переможеш. Але. Ой-ой-ой, стараюсь. Ну окей, можеш забыть мои словы. Зрозумів. Окей. Я потрапіў у вельмі нядобрую. Зрабіў ты, канешне, тут. Пачакай трохі. Пачакай. Мне толькі трэба... Фак. Бачиш, як як виходить. Не, погодь, гэта твой апошні чарвяк, так? Так. Це мій останній. І мой. Може бути мирні переговори? Ні, не хочу якось. Ех. Я хоч живий? Ты мяне яшчэ і затапіў. Ну, увогуле, гэта твоя першая перамога. Таму... Так, пощастило. Пашанцавала. Мэйбі пашанцавала. Вось, ну, шо? Кажы дзякуй гледачам, калі яны ёсць. Дякую, глядач, за те, що подивився це відео. Усім пакуль. Усё.